Калі мы кажам пра дыялог з Лукашэнкам, так, які з нас сёння вядуць нашыя партнёры там са Злучаных Штатаў ці з Еўропы, усе, хто гатовы там неяк падтрымаць там беларусу, неяк дапамагчы і зацікаўленыя ў еўрапейскай Беларусі. Окей, а ці гатовы да гэтага дыялогу беларускія дэмсілы размаўляць самастойна з Лукашэнкам, і калі была б такая магчымасць, хто б смог стаць амбасадарам добрай волі, паразмаўляць з ім прыватна, так, ці не пара нам рабіць вось такія выбары, такіх дэлегатаў, так, абіраць, і прыватна вы не хацелі б як дыпламат быць менавіта гэтым чалавекам? Бо ідэі пра перамовы ў асноўным гэта вашы ідэі, і вы іх вельмі доўга прадвігаеце. Мы кажам тут пра дыялог. На сённяшні дзень дыялог гэты магчымы паміж Мінскам і краінамі захада. Пакуль не выглядае, што Мінск гатовы да таго, каб размаўляць з беларускім грамадствам. Ці то ўсярэдзіне самой краіны, ці з дэмакратычнымі сіламі, якія знаходзяцца па-за межамі Беларусі. На сённяшні дзень рэальнасць такая. І зноў жа Лукашенко адчувае, што ён кантралюе сітуацыю, што яму няма патрэбы размаўляць са сваімі апанентамі. Ці гэта пытанне як бы палітычнага выбару, ці гэта пытанне страху, які па-ранейшаму можа праследаваць Лукашэнкі, тут цяжка сказаць. Але ён адмаўляецца ад такіх кантактаў, ён не ідзе на тое, не пасылае ніякіх сігналаў пра тое, што можна было б арганізаваць нейкі умоўны круглы стол, на якім можна было б абмеркаваць нашы праблемы. Таму мне здаецца, што пытанне фармавання такой дэлегацыі ад дэмакратычных сіл, яно заўчаснае. Але тым не менш, гэта не азначае, што такая магчымасць не з'явіцца ў нейкім будучым. Але на сённяшні дзень, мне здаецца, вельмі рана казаць пра тое, што такі дыялог, такія перамовы паміж Мінскам і дэмакратычнымі сіламі ў выгнанні магчыма. Прадстаўляючы дэмакратычныя сілы, у прынцыпе, так, са свайго агенцтва і ўсё, прыватна вы маглі бы прапанаваць беларускім уладам, дзеючым беларускім уладам такі круглы стол? І паразмаўляць. Я дакладна буду адкрыты да такіх кантактаў. Я лічу, што такія кантакты на сённяшні дзень патрэбныя. Патрэбная размова, патрэбны абмен меркаваннямі, абмен меркаваннямі пра тое, што адбываецца і што можна было б зрабіць дзеля того, каб вырашыць тыя праблемы, якія на сённяшні дзень існуюць у Беларусі. Это і рэпрэсіі, это і вызваленне людзей. І што рабіць дзеля таго, каб дазволіць людзям бесперашкодна і бяспечна вяртацца ў Беларусь, калі яны гэта хацелі б. Спыненне вось гэтых трансгранічных рэпрэсій, якія ствараюць значныя складанасці для беларусаў. Але таксама думаць пра тое, якім чынам умацоўваць суверэнітэт, незалежнасць нашай краіны ў гэтых вельмі небяспечных рэгіянальных умовах. То бок тэмаў для абмеркавання з Мінскам большым дастаткова. Я ўпэўнены, што і многія эксперты не адмовіліся ад такой магчымасці. Я правильно зразумела? Я зараз задаю пытанне не наконт экспертаў, а наконт прыватна вас. Што калі б вас падтрымалі іншыя прадстаўнікі дэмакратычных сіл, проста беларускі народ, вы б маглі паразмаўляць з Лукашэнкам ад імя беларусаў, якія хочуць да чагосьці дамовіцца? Я не думаю, што ў гэтым сэнсе чыясьці падтрымка там з дэмакратычных сіл яна была б вырашальным фактарам для Мінска ці для Лукашэнкі у тым пытанні там ці пагаджацца на такія размовы ці не. Я баюся, што на сённяшні дзень не ў гэтым праблема. Праблема ў тым, што Лукашенко глядзіць на дэмакратычны сіл, на беларускае грамадства звысака. Ён з пэўнай пыхай такой, без павагі і без разумення таго, чаму Беларусі патрэбнае беларускае дэмакратычнае грамадства, чаму Беларусі патрэбныя гэтыя людзі. Сам я адкрыты, конечно, да такіх кантактаў у любым выпадку, але тое, што на сённяшні дзень Мінск просто не гатовы да гэтага. Его просто па-іншаму зараз працуе ўспрыняцце свету. Я не магу зразумець, чаму мы кажам за Мінск, а мы рабілі такую прапанову? Ну, то бок мы чакаем, што Лукашенко скажа, давайте з вами, давайте неяк паразмаўляем, ці прапанова можа ісці неяк з іншага боку? Я нагадаю, у 2021 годзе было апытанне, масавае апытанне беларусаў з пытаннем пра тое, ці яны падтрымалі б перамовы з Мінскам пра ўрэгуляванне крызісу.
Блізу 800 тысяч чалавек выказаліся за гэтае, але што пасля гэта адбылася цэлая серыя дзеянняў з боку Мінска, якія перакрэслілі ўсякія перспектывы такого дыялогу, гэта і захоп самалёта, гэта і знішчэнне незалежных медыа у Беларусі, фактычна вынішчэнне цалкам, вынішчэнне грамадзянскай супольнасці, сотні арганізацый былі знішчаныя проста. Гэта можна было разглядаць таксама як адказ на пытанне, ці хацелі б мы дыялогу з вамі, беларусы ў выгнанні. Я гляджу тут на аб'ектыўную рэальнасць. На сённяшні дзень я асабіста, калі адказваць на ваше пытанне, я да гэтага быў бы гатовы. Ці гатовы да гэтага Мінск. Но гэтая размова не можа быць адзін на адзін сам з сабой. Яна павінна быць з тым бокам. Той бок пакуль не гатовы. Але прапанова была вельмі даўно. То бок, магчыма, прыйшоў час прапанаваць яшчэ раз? Я маю на ўвазе, што гэтыя прапановы былі тады, яны захоўваюцца і сёння, і ў сваіх таксама і публічных выступах. Канешне, я кажу пра тое, што гэтыя кантакты яны вельмі важныя і вельмі своечасовыя. Я да іх гатовы. Сённяшняя сітуацыя прынцыпова адрозніваецца ад папярэдніх сітуацый. І тут, адпаведна, павінны быць і іншыя падыходы, іншыя намаганні дзеля того, каб вызваляць людзей. А якія маглі б гэта быць падыходы? Гэта тое, што мы называем такой больш гнуткай палітыкай выкарыстанне іншых інструментаў. Да сённяшняга дня фактычна палітычныя структуры выкарыстоўваюць палітыку ціску, адсутнасці саступак, такія досыць ультыматыўныя заявы, патрабаванні да рэжыма Лукашэнкі, што ўсе палітычныя зняволеныя павінны быць вызвалены ў адзін дзень і без перадумоваў. Усе рэпрэсіі павінны быць спыненыя і без перадумоваў адначасова за адзін дзень. І толькі тады мы зможам размаўляць пра нейкае паслабленне санкцый, напрыклад. Любы аналітык на сённяшні дзень, нават любы абывацель скажа, што гэта нерэалістычнае падрабаванне да Лукашэнкі, які ў прынцыпе да патрабавання і ультыматумаў ставіцца даволі кепска. І замест таго, каб абмяркоўваць ультыматумы, ён проста робіць нейкія акцыі, нейкія крокі, якія робяць сітуацыю значна горш. То бок мы бачым раскручванне гэтай спіралі і не ў той бок, які нам хацелася. Таму тое, што мы прапануем у гэтай працы для дасягнення гэтай мэты, гэта ўсё ж такі дээскаліраваць камунікацыі, менш пагрозаў, менш нерэалістычных нейкіх заяваў і ультыматумаў, максімалісцкага падыхода, які абсалютна не звязаны з рэальнасцю. Я тут маю на ўвазе не толькі рэальнасць на зямлі, але рэальнасць таго, што мы здольныя зрабіць на сённяшні дзень, што здольныя зрабіць нашы партнёры на міжнароднай арэне, ці здольныя яны ўводзіць новыя санкцыі, ці здольныя яны рэалізаваць гэтай ініцыятывы па міжнароднай адказнасці для Лукашэнкі. На сённяшні дзень гэтыя перспектывы даволі цьмяныя, і мы не можам казаць пра тое, што праз паўгады будзе нейкі ордэр на арышт і будзе трыбунал. Палягчэнне санкцый, зняцце санкцый дзеля таго, каб вызваляць людзей, гэта адзін з тых практычных інструментаў, які можа прыводзіць да выніку ўжо сёння. Тыя санкцыі, я кажу менавіта пра санкцыі, уведзеныя за правы чалавека. Я не кажу пра санкцыі пра вайну. Яны будуць захоўвацца да таго моманту, пакуль працягваецца вайна і пакуль Украіна застаецца ў небяспецы. Але іншыя санкцыі, іх можна разглядаць як інструмент дзеля таго, каб вызваляць людзей. Бо яны на сённяшні дзень ніякім чынам не ўплываюць на сітуацыю ў Беларусі, яны не дапамагаюць паўплываць на рашэнні, на паводзіны Лукашэнкі, яны не спынілі рэпрэсіі, яны не стымулююць вызваленне людзей, але тым не менш менавіта ўвядзенне новых санкцый. Мы не можам дамагчыся ўвядзення тых санкцый, якія сапраўды стануць фактарам радыкальных зменаў у Беларусі. Міжнародная супольнасць да гэтага проста не гатовая. І тыя санкцыі, якія на сённяшні дзень уводзяцца, у тым ліку пры удзеле палітычных структур, аб'яднанага пераходнага кабінета, Паўла Латушкі як адказнага за гэта, яны больш шкодзяць людзям. Тут я нагадаю, напрыклад, пра тое, што беларусы больш не могуць уязджаць у Літву на сваіх аўтамабілях, што ўладальнікі банкаўскіх рахункаў атрымліваюць паведамленне пра блакіроўку гэтых рахункаў, менавіта таму, што палітычныя структуры ў свой час настойвалі на тым, каб уводзіць гэтыя санкцыі. То бок шкода наносіцца беларусам, беларускай грамадзе і ў самой краіне, і па-за яе межамі.
але ніякім чынам не ўплывае на рашэнне рэжыма. Таму трэба пераглядаць гэтую палітыку, трэба вельмі і вельмі адказна ставіцца да таго, якія заявы палітычныя структуры робяць у пытаннях санкцый, бо вельмі часта гэта прыводзіць да адмоўных наступстваў для самых беларусаў, не для рэжыма. Скажыце, спадар Валер, я просто читаю каментары, да якіх я зараз звярнуся, так, і пытанне наших слухачоў і гледачоў, але адкажыце на маё пытанне, вы прапануеце увогуле зняць усе санкцыі і перастаць пагражаць рэжыму? То бок увогуле гэта спыніць? Санкцыі можна здымаць ці прыпыняць у абмен на вызваленне людзей. Вызваленне людзей – гэта на сённяшні дзень прыярытэт, які дасягальны. Гэтая задача выканальная. У адрозненне ад куды больш складаных задач, там, напрыклад, правядзенне вольных выбараў у Беларусі. Гэта не задача сённяшняга дня. Да гэтага трэба будзе вельмі шмат зрабіць працы і доўгі шлях прайсці. Але вызваленне людзей – гэта сапраўды тэрміновая рэч. І тое, што людзі гінуць і ў турмах, і пасля вызвалення з турмаў паказваюць, што менавіта гэтай задачы трэба надаць прыярытэтную ўвагу. Трэба быць рэалістычнымі ў тым, што на сённяшні дзень адбываецца ў Беларусі і што мы можам зрабіць і колькі гэта часу і намаганняў запатрабуе, каб прывесці да станоўчых зменаў. Але у аснове ўсяго это менавіта змена рыторыкі, змена падыходаў, адмова ад нерэалістычных, максімалісцкіх, радыкальных падыходаў тады, калі яны не спрацавалі. І тут я звярну увагу на тое, што Злучаныя Штаты на сённяшні дзень рэалізуюць менавіта такі падыход. Яны вельмі моцна збавілі сваю рыторыку, яна не пра пагрозы рэжыму, яна не пра такую суцэльную крытыку на бок рэжыма, яны таксама адзначаюць і станоўчыя крокі у сэнсе вызвалення людзей. Яны вядуць актыўныя перамовы з Мінскам. Мы бачым, што ўжо былі 2 візіты за некалькі месяцаў і сустрэчы з прадстаўнікамі рэжыма на высокім узроўні ці на вышэйшым узроўні. І яны прапануюць менавіта такую дамоўленасць. Давайте будзем прымаць санкцыі ў абмен на вызваленне значнай колькасці людзей. І вось тут вам адказвае наш пастаянны слухач, так, Владимир Кисляк. Валерий, это классная тактика, сняли санкции, выпустили всех, но он не выпустит их. Ему не интересно снятие, цена выпускать тех, кто завтра возьмет палку в руки и выше, чем санкции. Вось разумееце ход думак просто беларусаў? Да, я разумею, гэта адмаўленне ад таго, што мы павінны актыўна дзейнічаць. Гэта выбар на карысць таго, каб сядзець на канапе і нічого не рабіць і просто крытыкаваць тых людзей, якія штосьці спрабуюць памяняць, штосьці зрабіць. Просто адмаўленне і скептыцызм наконт таго, не, гэта не спрацуе, і не прапануючы, а што можна рабіць па-іншаму, каб гэта прыводзіла да нейкіх вынікаў. Мяне насамрэч такія каментары не цікавяць. Мне цікавяць каментары і ацэнкі людзей, якія штосьці робяць, штосьці разумеюць, і чагосьці дамагліся ў гэтым сэнсе. Проста скепсіс, проста крытыка, якая нічого не прапануе, гэта пустое.